За часы незалежнасці беларускім міністэрствам абароны кіравалі вельмі розныя людзі. Адзін генерал не даў адправіць беларускіх салдат на чужую вайну. Іншы ж па загадзе Лукашэнкі разагнаў незалежных дэпутатаў. Былі і тыя, хто з ім судзіўся і нават спрабаваў стаць прэзідэнтам Беларусі. Зараз мы раскажам вам пра ўсіх міністраў абароны, а таксама іх узлёты, падзенні і скандалы на чале аднаго з ключавых ведомстваў краіны. З развалам Савецкага Саюза незалежнай краіне ў спадчыну перайшла салідная групоўка беларускай вайсковай акругі з амаль 300-тысячнай арміяй, сучаснай авіяцыяй і, што самае важнае, ядзернай зброяй. Пытанне, што рабіць з гэтым дабром, востра паўстала не толькі перад кіраўніцтвам Беларусі, але таксама перад Масквой і Вашынгтонам. Па-першае, грошай катастрафічна не хапала. Па-другое, столькі ўзбраення краіне было не патрэбна. І трэцяе, сярод вайскоўцаў БВА беларусаў было няшмат, ды і прысягалі яны намінальна іншай краіне, што таксама стварала патэнцыйную небяспеку. Дэ-факта першым міністрам абароны Беларусі стаў генерал-палкоўнік Пятро Чавус. Ураджэнец Гомельшчыны зрабіў узорную вайсковую кар'еру ў савецкай арміі і да запрашэння ў Мінск узначальваў штаб грамадзянскай абароны СССР. Да таго былі кіраўнічыя пасады ў сярэднеазіяцкай і прыбалтыйскай вайсковых акругах, а таксама удзел у вайне ў Афганістане і задушэнні пражскай вясны. Нягледзячы на прысягу Савецкаму Саюзу, Чавус вітаў незалежнасць Беларусі і нават прыязна ставіўся да БНФ. На першых парах не абыходзілася без непаразуменняў. Так, у канцы снежня 1991 года камандуючы намінальна яшчэ дзейнай беларускай вайсковай акругі Анатоль Кастэнка загадаў адправіць віцебскіх дэсантнікаў у Прыднястроўе, дзе разгарэўся ўзброены канфлікт. Аднак Пятро Чавус з трыбуны Вярхоўнага Савета заявіў, што загад неправамоцны і дывізія застанецца на радзіме. Праз некалькі месяцаў беларускую вайсковую акругу ліквідавалі, а 20 сакавіка 92 года былі афіцыйна заснаваныя ўзброеныя сілы Беларусі разам з міністэрствам абароны. Пятро Чавус выступаў за тое, каб генералы і афіцэры савецкай арміі беларускага паходжання вярталіся служыць на радзіму. Ён нават асабіста лятаў у гарачыя кропкі сярэдняй Азіі і Каўказа, каб забіраць адтуль беларусаў. Што ж тычыцца ядзернай зброі, то міністр быў супраць яе хуткага вывазу. Ён лічыў, што наяўнасць такіх ракет забяспечвала дзяржаўную бяспеку і павышала аўтарытэт Беларусі ў свеце, таму іх трэба было пакінуць да 2000 года, што дазваляла зрабіць дамова са Злучанымі Штатамі. Імаверна, нязгода па пытаннях разбраення была сярод прычын, якія прывялі да таго, што Пятро Чавус у красавіку 92-го перастаў кіраваць міністэрствам абароны. Праз месяц яго прызначылі начальнікам мінскага гарнізона, панізіўшы да намесніка міністра. Пры Лукашэнку Чавус некаторы час пабыў дарадцам ва ўрадзе, пасля чаго канчаткова сышоў на пенсію, і сёння яму 86 гадоў. Другі кіраўнік Мінабароны праводзіў курс кіраўніка ўрада Вячаслава Кебіча, накіраваны на супрацоўніцтва з Расіяй і стварэнне аб'яднаных узброеных сіл СНД. Вяртанне до супольнай арміі было блізкім Казлоўскаму, бо да развалу Саюза той быў першым намеснікам камандуючага беларускай вайсковай акругі. Нягледзячы на тое, што краіна ўжо год як стала незалежнай, афіцэры не спяшаліся прымаць прысягу на вернасць Беларусі, і міністр абароны не бачыў у гэтым праблемы, бо лічыў, што ў арміі павінны служыць прафесіяналы, незалежна ад нацыянальнасці. На сітуацыю спрабавалі паўплываць удзельнікі беларускага згуртавання вайскоўцаў на чале з падпалкоўнікам Міколам Статкевічам, якія 8 верасня 1992 года у чарговую гадавіну бітвы пад Оршай зладзілі ў цэнтры Мінска масавую прысягу. Дарэчы, у той дзень свой подпіс пакінуў і будучы найбліжэйшы паплечнік Лукашэнкі Віктар Шэйман. У адказ на гэта незалежных вайскоўцаў пачалі звальняць з арміі. Актыўную ролю ў гэтым працэсе сыграў і міністр Казлоўскі, які заявіў, што ў арміі асобныя радыкалы нагнятаюць нацыяналізм. За гэта генерал атрымаў ад БНФ рэнамэ 5-й калоны Расіі. Пры Паўле Казлоўскім пачаўся вываз ядзернай зброі з Беларусі, а таксама скарачэнне ўзброеных сіл. Вайсковыя часці закрывалі, а тэхніку прадавалі ці рэзалі на металалом. Пасля перамогі Лукашэнкі ў 94-м урад Кебіча падаў у адстаўку. Міністр абароны катэгарычна адмовіўся ісці ў каманду першага прэзідэнта, бо той яшчэ дэпутатам падазраваў яго ў карупцыі. Праз гэта Казлоўскі нават падаваў у суд, але нічога не дабіўся.
Помслівы Лукашенко гэта проста так не пакінуў. Праз 2 месяцы пасля прызначэння ён панізіў экс-міністра да генерал-лейтенанта і абвінаваціў у злоўжыванні службовым становішчам, бо той нібыта адгуляў вяселле сына за дзяржаўны кошт. Следства нічога не даказала, аднак у званні Казлоўскага не аднавілі. У выніку ён стварыў міжнародны фонд рэабілітацыі былых вайскоўцаў, а затым сышоў у апазіцыю і нават спрабаваў стаць кандыдатам на прэзідэнцкіх выбарах у 2001 годзе. Тады за Паўла Казлоўскага сабралі 112 000 подпісаў, але Цэнтр выбаркам прызнаў сапраўднымі толькі 80 і адмовіў яму ў рэгістрацыі. Пасля гэтага генерал далучыўся да каманды Уладзіміра Ганчарыка. Тады ж экс-міністр збіраўся падаць у суд на прапагандыста Юрыя Азаронка. Той у сваім сюжэце на БТ паказаў памерлых і зніклых праціўнікаў Лукашэнкі, дапоўніўшы відэашэраг партрэтамі жывых апазіцыянераў, у тым ліку і Казлоўскага. Генерал палічыў гэта намёкам ад Лукашэнкі і прызнаннем датычнасці да страшных злачынстваў. У 2010 годзе Павел Казлоўскі быў даверанай асобай Андрэя Саннікава. Пасля брутальнага разгону плошчы і заяў Лукашэнкі пра гатоўнасць выкарыстаць армію супраць народа, экс-міністр казаў, што вайскоўцы мусяць абараняць краіну ад знешніх, а не ўнутраных пагроз. Не абыходзілася і без спрэчных момантаў. Казлоўскі хоць і быў апанентам Лукашэнкі, але заставаўся прыхільнікам рускага свету. Ён падтрымаў акупацыю Крыма і падзеі на Донбасе ў 2014 годзе. Акрамя таго, ён паўтараў казкі пра абарону грамадзян ад гвалту фашыстаў і бандэраўцаў. Падчас пандэміі каранавіруса экс-міністр раскрытыкаваў Лукашэнку за правядзенне юбілейнага парада перамогі і сказаў, што пры ім нічога падобнага б не здарылася. Сёння Паўлу Казлоўскаму 83 гады і ён ужо даўно на пенсіі. Першым міністрам абароны пры Лукашэнку стаў Анатоль Кастэнка, той самы былы камандуючы беларускай вайсковай акругі, які хацеў адправіць віцебскіх дэсантнікаў на вайну ў Малдову. Ён ураджэнец Расіі і толькі ў канцы 80-х апынуўся ў нашай краіне, таму не дзіўна, што ніякіх сантыментаў да Беларусі ў яго не было. Кастэнка – гэта прыклад класічнага савецкага военачальніка, які без пярэчанняў выконваў усе загады. Напрыклад, у 1991 годзе ён падтрымаў жнівеньскі путч, а пасля стаў пераконваць Вярхоўны Савет, што насамрэч рабіў усё, каб войска не стала зброяй у руках авантурыстаў. Анатоль Кастэнка не стаў прымаць беларускую прысягу, а ў 92-м быў звольнены са службы па стане здароўя. Аднак Лукашэнку пасля абрання прэзідэнтам спатрэбіўся досвед генерала, і той стаў міністрам пераходнага перыяду. На пасадзе кіраўніка Мінабароны Кастэнка пратрымаўся крыху больш за 10 месяцаў, але за гэты кароткі час паспеў адзначыцца скандалам. У красавіку 95-га Лукашенко загадаў міністру абароны разагнаць галадоўку ў Вярхоўным Савеце. Дэпутаты ад БНФ такім чынам пратэставалі супраць будучага рэферэндуму. Пазней Кастэнка апраўдваўся, што ў яго ведомства нібыта не мела дачынення да гвалту супраць апазіцыйных палітыкаў. Я выполнял задачу, которую... Тым не менш, неўзабаве пасля рэферэндуму міністр абароны быў адпраўлены ў адстаўку. Пасля яе Анатоль Кастэнка працаваў вайсковым аташэ пасольства Беларусі ў краінах Бенелюкса і прадстаўніком краіны ў НАТО. Сёння ж 85-гадовы генерал упэўнены, што паўночна-атлантычны блок усіх падмануў. Слепо верили иногда. Вот сущность принизить роль и значимость и России, и Беларусь, распространить свое влияние на эти государства и страны, то есть лишить суверенитета, независимости и так далее. Варта адзначыць, што першыя міністры абароны Беларусі, Чавус, Казлоўскі і Кастэнка, не карысталіся вялікім аўтарытэтам сярод афіцэраў. Іх вінавацілі ў імклівым расфарміраванні вайсковых часцей і знішчэнні тэхнікі. У арміі квітнела карупцыя, а баяздольнасць дзейных падраздзяленняў упала амаль да нуля. У той жа час малады прэзідэнт рабіў стаўку на міліцыю і структуры, якія дапамагаюць змагацца з ворагамі ўнутранымі, а не са знешнімі. У выніку перабудовы ўзброеных сіл Беларусі пачалася толькі з прызначэння міністрам абароны Леаніда Мальцева ў кастрычніку 95-го года. Генерал узначальваў ведомства даўжэй за ўсіх, але не абышлося, як кажуць, без нюансаў. Мальцев быў міністрам двойчы, і першае прызначэнне на вайсковую пасаду скончылася скандалам.
1 лістапада 1996 года кіраўніцтва Беларусі ўдзельнічала ва ўрачыстым пасяджэнні з нагоды 75-годдзя мінскага медінстытута. Спачатку слова ўзяў Мальцаў, але пасля да мікрафона выйшаў Александр Лукашенко і заявіў, цытата: «Перад вамі выступаў былы міністр абароны». Генерала заподозрили у тым, што ён быў п'яны, хаця нічога падобнага за ім раней не заўважалі. На публічных мерапрыемствах той стараўся піць не больш за свайго непасрэднага начальніка. Тым не менш, Леаніда Мальцава адправілі ў адстаўку па разгромным артыкуле за ўчынак несумяшчальны з гонарам афіцэра. Здавалася, што пасля такога немагчыма не тое, што вярнуцца ў абойму, але і банальна адшукаць нармальнае месца працы. Але былы міністр не трапіў у апалу. Ужо праз пару месяцаў яму далі пасаду па лініі СНД, а праз некаторы час Леанід Мальцаў вярнуўся ў спіс топавых беларускіх сілавікоў і ў 2001 годзе зноў быў прызначаны Лукашэнкам на пасаду міністра абароны. А вось паміж дзвюма кадэнцыямі Мальцава ведомства ўзначальваў яшчэ адзін ураджэнец Расіі, Александр Чумакоў, які не адзначыўся ані поспехамі, ані праваламі. Пры ім беларускіх вайскоўцаў пачалі цягаць на жніво, а афіцэраў адпраўляць на вучобу ў расійскія вайсковыя акадэміі. Пасля адстаўкі былы міністр спрабаваў балатавацца ў палату прадстаўнікоў, але кадравыя афіцэры паскардзіліся на тое, што іх прымушалі збіраць подпісы за генерала. У выніку простыя несапраўдныя подпісы ў дэпутаты Чумакова так і не ўзялі. Пасля прэзідэнцкіх выбараў 2001 года ў складзе новага ўрада пасаду міністра абароны ў другі раз заняў Леанід Мальцаў, які змог пераканаць Лукашэнку ў сваёй лаяльнасці. У выніку другі заход аказаўся нашмат больш паспяховым за першы, бо генерал затрымаўся на чале ведомства на 8 гадоў, што дагэтуль з'яўляецца рэкордам. Мальцава лічаць рэфарматарам беларускай арміі, бо пры ім прынялі канцэпцыю развіцця ўзброеных сіл, а таксама стварылі генеральны штаб. Акрамя таго, падчас яго кіравання ў жыцці вайскоўцаў стала больш ідэалогіі, а сам Лукашенко пачаў з'яўляцца ў незразумелай форме з гербамі на пагонах. Таксама пры Мальцаве з'явілася практыка прымусовай адпраўкі ў войска апазіцыйных актывістаў. Сярод іх былі Франак Вячорка, Зміцер Жалезніченка і Іван Шыла. У 2009 годзе міністра абароны звольнілі з пасады па выслузе гадоў, аднак на пенсію не адправілі. Сёння 75-гадовы Мальцаў узначальвае Інстытут дзяржаўнай службы Акадэміі кіравання, а таксама перыядычна з'яўляецца ў прапагандысцкіх тэлеперадачах. Юрый Жадобін стаў яшчэ адным міністрам, не беларусам. Да свайго прызначэння танкіст па спецыяльнасці камандаваў унутранымі войскамі, таксама кіраваў службай бяспекі Лукашэнкі і КДБ, а таксама займаў пасаду дзяржсакратара Рады бяспекі. Мінабароны стала чарговай прыступкай у саліднай кар'еры ўраджэнца Днепрапятроўска, але ў выніку 5 гадоў яго працы былі перакрэсленыя міжнародным скандалам. Раніцай 4 ліпеня 2012 года, на наступны дзень пасля Дня незалежнасці, у Беларусь з тэрыторыі Літвы заляцеў легкаматорны самалёт з 2 грамадзянамі Швецыі. Яны даляцелі незаўважанымі да ўскраіны Мінска і раскідалі амаль 900 невялікіх плюшавых мядзведзікаў, на якіх было напісана: «Мы падтрымліваем барацьбу беларусаў за свабоду слова і дайце свабоду слова зараз». А пасля также незаўважана шведы вярнуліся ў Літву. Летел, так 2 круги сделал и скидал какие-то черные пакеты. 2 пакета точно знаю, что упало на универмаг, на крышу универмага, вот на эту. У Міністэрстве абароны Беларусі адразу пачалі адмаўляць факт парушэння паветранай прасторы Беларусі і назвалі ўсе паведамленні правакацыі, зробленыя, вядома ж, з дапамогай замежных спецслужб. Калі ж у інтэрнэце з'явілася відэа акцыі, то у Мінабароны палічылі гэта фотошопом и монтажом. В Министерстве обороны Республики Беларусь проводится проверка информации, размещенной рядом интернет-источников, о якобы имевшем место несанкционированном полете на территории Беларуси иностранного авиационного средства. Фактов, подтверждающих пересечение государственной границы Республики Беларусь в воздушном пространстве, нет. У выніку уладам тады спатрэбілася 3 тыдні, каб прызнаць, што самалёт актывістаў сапраўды паспяхова заляцеў у Беларусь. Лукашенко назваў гэта галавацяпствам і паабяцаў жорсткае пакаранне ўсім вінаватым. С принятием решений, как видите, я не торопился по вашей просьбе. Вы хотели этот случай расследовать досконально. На сегодняшний день, как я вижу, он расследован. И виновные за это должны понести ответственность. Пасля свае пасады страцілі камандуючы вайскова-паветранымі сіламі і войскамі супрацьпаветранай абароны, а таксама старшыня дзяржаўнага пагранічнага камітэта. А вось міністр абароны Юрый Жадобін быў папярэджаны аб няпоўнай службовай адпаведнасці, але звольнены не быў.
У 2014 годзе, калі Расія акупавала Крым і пачала вайну на ўсходзе Украіны, стала зразумела, што стаўка міністра на вайсковую інтэграцыю з Расіяй не спрацавала. Беларускай арміі спатрэбіўся больш сучасны кіраўнік, таму Жадобіна адправілі ў адстаўку. Фармальнай прычынай стаў узрост. Сёння 70-гадовы генерал жыве на пенсіі ў Мінску. Тым самым больш сучасным міністрам абароны аказаўся Андрэй Раўкоў. Ён заяўляў пра жаданне стварыць армію, здольную супрацьстаяць любым гібрыдным пагрозам, але ж у выніку міністру давялося змагацца з традыцыйнымі праблемамі беларускага войска. Восенню 2017 года ў навучальным цэнтры ў Пячах пад Барысавам быў знойдзены мёртвым салдат тэрміновай службы Александр Коржыч. Перад сваёй смерцю ён расказваў маці пра жудасныя праявы дзедаўшчыны сяржантамі часці. Тыя здзекаваліся з салдат, білі іх і выстаўлялі канкрэтныя расцэнкі за тое, каб адкупіцца ад пакаранняў. Гібель Коржыча абурыла грамадства і прывяла да вялікага скандалу. Беларусы патрабавалі адстаўкі міністра абароны, а Раўкоў, у сваю чаргу, выказываў спачуванні бацькам памерлага солдата, а таксама прызнаў існаванне дзедаўшчыны і патрэбы з ёй змагацца. Я выражаю глубокое соболезнование родителям погибшего Александра Коржича, и Светлане Николаевне, и Александру Викторовичу. Я душой, сердцем, умом понимаю, что все те мечты, связанные с сыном, все те планы, которые намечались, все те цели и задачи, которые ставились и к решению, и к достижению, вот они не достигнуты, сына нет. И никакими словами, никакими поступками это не уменьшит ни боль, ни трагедию. Вот, поэтому это больно. Амаль праз 2 гады Мінабароны зноў давялося апраўдвацца за трагедыю. Вечарам 3 ліпеня 2019 года падчас святочнага салюту, які запускалі з вайсковых машын, асколак снараду забіў адну з глядачак і параніў яшчэ некалькіх. Тады следства высветліла, што прычынай трагедыі стала нізкая якасць зарадаў расійскай вытворчасці, а міністру абароны давялося асабіста сустракацца з блізкімі загінулай жанчыны. Пры Андрэі Раўкове быў значна скарочаны спіс прычын для адтэрміноўкі прызыву, а таксама зменшыўся пералік медпаказанняў, па якіх хлопцаў прызнаюць нягоднымі да службы. Усе гэтыя змены міністр тлумачыў недахопам прызыўнікоў. Акрамя таго, ён абяцаў абмежаваць выезд з краіны ухілянтам і прапаноўваў, каб летам студэнтаў забіралі ў войска ў залік тэрміновай службы. У студзені 2020-га Александр Лукашенко прызначыў Андрэя Раўкова дзяржаўным сакратаром Рады бяспекі. У беларускіх рэаліях гэта можна назваць павышэннем, бо фактычна экс-міністр стаў сматрачым за ўсімі сілавымі структурамі. Менавіта на гэтай пасадзе Раўкоў адзначыўся заявамі пра 200 вагнераўцаў у лясах Беларусі, а пасля прэзідэнцкіх выбараў вайсковы генерал быў адпраўлены паслом у Азербайджан. У пачатку гэтага года замест Раўкова ў Баку быў адпраўлены іншы былы міністр, доктар Дмітрый Піневіч. Вось ужо як паўгода пра 58-гадовага генерала нічога не чуваць. У параўнанні з усімі папярэднікамі Андрэй Раўкоў адназначна быў найбольш прабеларускім міністрам абароны, але ўсе яго намаганні былі перакрэсленыя спачатку 2020 годам, а пасля і 2022. Вось ужо 5,5 гадоў Міністэрства абароны Беларусі ўзначальвае Віктор Хрэнін. Ён стаў першым кіраўніком ведомства, які не служыў у Савецкім Саюзе, але гэта зрабіла з ураджэнца Навагрудка не нацыянальна арыентаванага генерала, а хутчэй прадукт прамыўкі мазгоў лукашэнкаўскай сістэмай. У жніўні 2020 года Хрэнін назваў бел-чырвона-белыя сцягі фашысцкімі і пагражаў пратэстоўцам арміяй, а на закрытай нарадзе даводзіў падначаленым, што яны мусяць выканаць любы загад, незважаючы злачынны ён ці не. Менавіта дэсантнікі з Марынай Горкі былі тымі, хто падчас задушэння пратэстаў у Брэсце смяротна паранілі Геннадзя Шутава. За лічаныя суткі да пачатку поўнамаштабнай вайны ва ўкраіне Віктор Хрэнін даў слова афіцэра свайму украінскаму калегу, што ўварвання з беларускай тэрыторыі не будзе, а за дзень да яго публічна заклікаў аб'яднацца вакол Лукашэнкі і назваў яго з Путіным нашымі прэзідэнтамі. Что нам остается? Небольшому такому государству и такому народу, как мы, я считаю, только объединиться, сплотиться вокруг сильного нашего лидера, нашего президента Республики Беларусь Александра Григорьевича Лукашенко. В информационном поле вы видите, что все происходит. Но у меня есть уверенность и убежденность, что
Наши президенты, самые сильные сегодня, я считаю, в мире политики, и Александр Григорьевич Лукашенко, и Владимир Владимирович Путин, они не допустят скатиться в горячую фазу. Не будет. Будет все мирно. Калі кіраўнік Беларусі стаў героем мемаў пра карту і кірункі падрыхтоўкі нападу, адметным быў той факт, што ваенна-палітычную абстаноўку эліце тлумачыў Лукашенко, а не міністр абароны. У гонар Хрэніна назвалі толькі бессэнсоўныя абарончыя ўмацаванні на граніцы з Украінай. Линия Хренина. В интернете пишут. А зубы дракона. Фамилия у него хорошая. Линия Хренина, значит, хрен вы получите. Так точно. Многія называюць дзейнага кіраўніка Мінабароны безамбітным. Яго роля ў выніку звялася да пагроз краінам захаду, якія нібыта пастаянна хочуць напасці на Беларусь. А таксама ва ўсхваленні генія Лукашэнкі, што прывяло да нядаўняга казусу. Каментуючы перанос вучэнняў захад 2025, Хрэнін раптам заявіў, што насамрэч іх нікуды не пераносілі. Могу не спросить про предстоящие белорусско-российские учения. Там Зеленский высказался, что, мол, Лукашенко забоялся, поэтому перенес от западных границ учения. Что скажете? Ну, они пусть чего угодно высказываются. Вы же прекрасно все понимаем. У нас решение президент никогда ни под каким давлением не принимает, никогда ничего не боится. Решение принято даже не в этом году. Замысел был президенту доложен в прошлом году. Ну и постепенно, подавая эту информацию, вот навели таким образом, что будут проходить учения. Аднак пазней пра тое ж выказаўся і Лукашенко, па сутнасці прызнаўшы, што яго міністр абароны проста схлусіў. Мы видим этих защитников с наступательным сценарием во всей красе. И не собираемся реагировать на агрессивную демонстрацию силы. Делаем все, чтобы снизить напряженность в регионе. Поэтому принято решение изменить параметры учений вооруженных сил наших союзного государства «Запад-2025». Калі папярэднікі Віктара Хрэніна займаліся рэфармаваннем беларускага войска ці стварэннем на яго аснове баяздольнай арміі, то пры цяперашнім міністры ўсё гэта, груба кажучы, перадалі на аутсорс Расіі. Яна размяшчае ў Беларусі ядзерную зброю і плануе паставіць комплекс «Арэшнік». Тое, што гэта робіць з краіны ваенную цэль, генерала не пужае, а толькі цешыць. Што з сябе сёння ўяўляюць узброеныя сілы Беларусі, сказаць няпроста. На шчасце, ім не даводзілася браць удзел у ваенных канфліктах. Аднак досвед сучасных войнаў паказаў, што іх вынік вырашае не столькі зброя, колькі нестандартныя рашэнні камандзіраў, тэхналагічныя знаходкі і матывацыя байцоў. А з гэтым у беларускай арміі, якая захавала шматлікія савецкія парадкі, ёсць відавочныя праблемы. За гэта генералаў часта крытыкуе той жа Лукашенко. Министр обороны плачет, у него не хватает денег. Дайте, дайте, дайте больше. Ну, наскупали там, черт знает что. Ну, имейте в виду, тогда поставить под угрозу другие вопросы.